Что? Что? Як вы да гэтага дайшлі сваімі такімі благароднымі намерамі? Яны выкарысталі метадычку, якой карыстаецца Пуцін. Гэта дэмакраты ўжо вас тут разбесцілі? Ну, насраць ім на тых дзяцей, сямей. Вось. Ну, хай уже гэты моцны, крэпкі хазяйственнік усё нам павырашае. Гэту праблему трэба вырашаць не тым, што ставіць на яго месца трансгендера неадукаванага. Скажу-ка я ў бібліятэку, возьму там парнаграфію. А так можна было? Вітанкі, сябры. Сёння з вами Воля Бромен, я і Яна Карслян. Чаму мы сёння вырашылі сабрацца і такім непоўным складам, таму што вельмі нам з Янай балела і захацелася абмеркаваць адну вельмі цікавую тэму тэрмінова. І гэта праект з 2025. Я ведаю, што ўсім уже надаелі гэтыя тэмы з выбарамі, і мы, напэўна, сёння не будзем асабліва абмяркоўваць самі выбары, таму што мільён уже было падкастаў, відэа, усяго чаго заўгодна, якія абмяркоўвалі вынікі. Але вось такі цікавы праект, як праект 2025, мы сёння абмяркуем, таму што па многім прадказанням гэта праект, па якому будзе Трамп у сваім кіраўніцтве новым прэзідэнцтве ЗША кіравацца. Праект 2025 – гэта інструкцыя для будучага рэспубліканскага прэзідэнта ЗША. На ангельскай ён называецца «Mandate for Leadership – The Conservative Promise», такі мандат на кіраўніцтва, кансерватыўнае абяцанне, так, абяцанка, цацанка, дурню. Але, Яна, які там варыянты казала замест? Даручэнне да лідарства. Як бы накіроўваць на лідарства. Кансерватыўныя палітыкі. Так, сябры, калі ў вас будзе нейкі лепшы варыянт, як па-беларуску «Mandate for Leadership», напішыце нам у каментарах, калі ласка. Так вось, сёння мы, напэўна, абмяркуем агулам гэты праект, таму што ён складаецца з больш за 800 сторонак, па кожнаму там міністэрству дэталёва апісваецца. Я думаю, што мы за сёння не паспеем, таму, сябры, калі раптам вам спадабаецца то, што мы з Янай наласкочым, то, калі ласачка, напішыце нам у каментарах, мы працягнем. Але я, напэўна, пачну вам расказваць пра яго. Яна, калі ты хочаш нейкія каментары устаўляць падчас майго расповеду, то каментуй. Ну, давай. Так, што агулам? Я ўжо сказала, што гэта інструкцыя для будучага рэспубліканскага прэзідэнта ЗША, ініцыятарам якой стала арганізацыя, якая называецца The Heritage Foundation. І гэту інструкцыю пісала больш за 100 кансерватыўных рэспубліканскіх арганізацый, палітыкаў. У ёй, як я ўжо казала, больш за 800 сторонак, і там ёсць 4 галоўныя слупы. Стратэгічнае кіраўніцтва для наступнай прэзідэнцкай адміністрацыі, база дадзеных у стылі LinkedIn персаналу, які мог працаваць у наступнай адміністрацыі. Ну, то бок такія ідэалагічна выверныя, каб толькі былі. Навучанне для груп кандыдатаў, якая атрымала назву Акадэмія прэзідэнцкай адміністрацыі. І апошні зборнік дзеянняў, якія неабходна прыняць на працягу першых 180 дзён находжання на пасадзе. Пісаўся гэты праект пад кіраўніцтвам 2 чыноўнікаў з былой адміністрацыі Трампа, і аўтарамі многіх раздзелаў таксама былі чыноўнікі з адміністрацыі Трампа, такія як там Рас Воут ці Джон Маккензі. Гэты мандат на кіраўніцтва, на лідарства, ці як хочаце яго называйце, ён не новы. Гэта арганізацыя The Heritage Foundation стваралася ў 1973 годзе, і яны выпускалі перад кожнымі выбарамі вось такое кіраўніцтва. Але чаму менавіта гэтае вось усіх так ускалыхнула і пра яго сталі казаць у соцсетках, вы хутка зараз самі пабачыце, таму што яно даволі такое радыкальнае. Яна, ты вось калі чытала, у цябе былі якія ўражанні, вось першыя? Пачынала чытаць яго. Я пачынала яго чытаць, каб наадварот зразумець вось гэтых людзей кансерватыўных. Я вось з такім стаўленнем да людзей стаўлюся, што няма, мне падаецца, такіх вось злодняў. Ёсць нешта такое здарылася з чалавекам, і пайшлі налады не туды. І можна быць вярнуць, можна зразумець і проста дапамагчы чалавеку трошкі, і ўжо ўсё будзе нармалёва. Ну, карацей, я чытала, пачынала чытаць з такім разуменнем, што
ну, не может быть все так кепска. Ну, не будуть мы зараз у печках сжигать дзяцей. І намагалася вось з першых сторонак, думаю, ну так, вось слухаю, думаю, ну добра, я разумею, там сямейныя каштоўнасці. Ну, зразумела, нехта хоча дзяцей, нехта не хоча. Вось гэта людзі, якія кансерватыўныя, яны вось за гэта. Ну, нічога кепскага няма, але яны як бы не разумеюць іншых. Але праблемы вялікай я ў гэтым не бачу. І вось такім я адчуваннем чытала. Але па меры таго, вось як я рухалася, я зразумела, што гэта не проста пра тое, што ў адных адны погляды, а ў іншых другія погляды. Я зразумела, што тыя, у каго вось гэтыя погляды кансерватыўныя ў гэтай кнізе, яны не проста сядзяць моўчкі за сваімі поглядамі. Яны хочуць, каб усіх вакол зрабіць такімі, як яны самі. І вось гэтае вось ужо ў мяне тады клікнула, што ого, ну ясна. Вось гэтыя званочкі, яны, калі ты хочаш мяняць усё вакол і перарабіць людзей, гэта ўжо ну, не зусім правільна, таму што ўсё ж такі ёсць розныя меркаванні і погляды. Я вось прымаю, што нехта хоча дзяцей у грудзі б'е кулаком, што усім патрэбны, так добра жывецца. А хтосьці кажа, ды не трэба яно мне. Ну, і тым я ўяўляю, што можа быць нармалёва. Але вось калі адзін пачынае лупіць другога за тое, што ён не такі, як ён, ну гэта вось праблема ўжо ў гэта пачынаецца. І вось такія званочкі, яны даволі хутка пачалі праслізваць на першых ужо старонках, што гэта не проста пра кансерватыўныя такія погляды, калі вось давайце берагчы нашых дзяцей. Кшталту, ну, Воля, я думаю, раскажаш ты пра дзяцей, чаму тут увогуле пра дзяцей шмат будзе размовы, таму што гэта такая балючая тэма у гэтай кнізе. Нават калі пра энергетыку расказваюць, дзяцей там не забываюць узгадаць. Ну, тому што дзецьмі лёгка маніпуляваць, што самае дарагое для кожнага чалавека, будучыня дзяцей. І мне таксама вельмі, ну, я трошкі яшчэ раскажу пра гэты праект, а потым пра ўражанні. Я хацела яшчэ сказаць, што акрамя таго, што там пісалі яго вельмі шмат чыноўнікаў з адміністрацыі Трампа, то сам прэзідэнт гэтай Heritage Foundation Кевін Робертс, ён такі даволі вельмі кансерватыўны чувак, які гісторык па адукацыі, і ён працаваў там у каталіцкім каледжы, калі я пра яго чытала, і ён моцна выступаў супраць там всякай роўнасці, раўнапраўя, правоў ЛГБТК, супраць нават таго, каб страхоўка пакрывала birth control, это што кантрацэпцыю. Вось. І ён нават там у Нью-Йорк Таймс пра яго пісалі ў 2015 годзе, што ён як глава гэтай каталіцкай школы, ён адмовіўся ад дэмакратычнага федэральнага, каб школа атрымала нейкія федэральныя сродкі на школу, таму што вось ўсё дэмакратычнае, гэта вельмі дрэнна. І вось у 2021 годзе ён стаў прэзідэнтам гэта Heritage Foundation. Трамп сказаў, што нічога, я яго не ведаю, упершыню чую, упершыню бачу. На самой справе сам Кевін Робертс казаў, што ён сябруе з Трампам, і ёсць нават, я ўстаўлю потым вам фотаздымак, дзе яны сядзяць у самалёце разам, ну то бок яны вельмі добра знаёмыя. Вось. Ну і гэта такая перадгісторыя, хто гэтыя людзі, хто прычасны да гэтага праекта, і пачынаецца гэты праект з уступа, які называецца «Абяцанне Амерыцы». І там спачатку расказваецца, якія праблемы зараз у Амерыкі існуюць. І, конечно, праблема галоўнай Амерыкай, галоўны вораг Амерыкі. Там вось прямо ўсё, у мяне такое было пачуццё насышчанасці гэтай варожасці, што не проста гэта некая апазіцыйная партыя, ці канкурэнты, там, ці проста вось людзі з іншым поглядам, вось як яна так культурна расказвала, вось ёсць людзі проста з іншым. Просто там ворагі, вось галоўныя ворагі – гэта культурныя эліты. А хто такія культурныя эліты? Гэта адукаваныя дэмакраты. І там ва ўсём вінаваты будуць паўсюль менавіта адукаваныя дэмакраты, якія супрацьстаяць бедным працоўным людзям. Хаця гэта вельмі смешна, таму што людзі, якія пісалі гэты праект, ну, яны відавочна не бедныя, не працоўныя, такія не сяляне там з фермы. Ну, таксама там, насамрэч, там узгаданы і рэальныя праблемы, там нейкая інфляцыя, наркотыкі, што існуюць. Яшчэ вось тут мне падаецца, я зачытаю вам на ангельскай. Children suffer the toxic normalization of
transgenderism and drag queens. Ну і галоўная праблема, конечно, дзеці пакутаюць ад усіх гэтых трансгендераў і drag queens. І парнаграфіі ў школьных бібліятэках. Мне гэта там потым будзе ізноў пра гэтую парнаграфію ў школьных бібліятэках. Это было так смешна, я ўяўляю, прыходзіць там дзіцёнак і кажа: можна мне там парнаграфію, кажа: ідзі там вось на палічцы, там дзе напісана нямецчына, але там будуць не толькі фільмы нямецкія, але напэўна яшчэ і сам праект 2025, таму што яго хтосьці перапутае з Майнкамфам, паставіць на тую палічку нямецчыны. Ну, карацей, гэта вельмі смешна. Парнаграфія ў школьных бібліятэках. Маленькае адступленне, гісторыя жыцця. Што яны ўвогуле лічаць парнаграфіяй. Я, калі мы толькі пераехалі ў Амерыку, вы пераехалі ў Арызону, і я вела дзяцей у школу, і мы тады яшчэ быў 19-й год, яшчэ тады была расейскамоўная, мы размаўлялі з дзецьмі па-расейску. І тут мне жанчына кажа: о, вы па-расейску размаўляеце, а вы адкуль? Яна таксама расейска да мне звяртаецца. Я кажу: з Беларусі. Яна: о, дык і я з Беларусі. Ну, карацей, сталі мы з той жанчынай, на побач жыве, дзеці разам у школу ходзяць, і мы пешшам хадзілі і размаўлялі з ёй. І там на нейкі там 5-й дзень яна мне пачала жаліцца, што яе дачка падлетак узяла кніжку ў бібліятэке, і кашмар, там жа парнаграфія. Але, як я зразумела, гэта была кніжка для падлеткаў па секс-адукацыі. Ну, там расказваліся пра нейкі там, пра менструацыю, там, пра нейкія, можа, можа, нават і пра секс. І, карацей, она была настолькі возмущена, што ў бібліятэцы ёсць парнаграфія, што она патэлефанавала там у Міністэрства адукацыі, каб это проста забанілі. Ну, вось гэта такая логіка гэтых людзей. Таму, напэўна, парнаграфія ў бібліятэках маецца на ўвазе гэтыя кніжкі. Таму што мне было смешна пра гэта чытаць. Воля, слухай, а я калі чытала, у мяне было спачатку адчуванне, што яны вельмі трапна падкрэсліваюць праблемы. Вось на моманце менавіта з парнаграфіяй у бібліятэцы у мяне клікнула, типа: опа, а гэта што за такое? Гэта вось быў першы момант. Але агулам іх было не шмат, вось гэтых такіх, ну, зусім вар'яцкіх нейкіх прапановаў, ну, і выпадкаў, пра якія ўвогуле як бы не чула. А так, агулам, я выдатна разумею вось гэту пазіцыю іх пра тое, што трэба быць самастойнымі, там нельга вось гэтым нахлебнікам даваць нейкія субсідыі. Давайце змагацца кожны за сваё, кожны вось будзе моцным, і мы будзем вырошчваць вот некае моцнае грамадства. Вось гэта, што там тычыцца шмат якіх энергетычных момантаў, якія я кажу пазней. Але гэта тычыцца і вось сямейных. Яны таксама вось у сям'і такія погляды, што так, гэтыя дэмакраты ўжо вас тут разбесцілі, і што трэба спыняць гэта, таму што нікому ад гэтага добра не будзе. І мне гэты момант, ну, ты мяне ведаеш, я вось не люблю вось гэта сюсі-мусі. Мне здаецца, да гэтай сюсі-мусі можа быць толькі зусім так вельмі адстала будзе добра, але агулам, ну, трэба як бы чэлленджі, выклікі пастаянна рабіць і развівацца, і быць не ў спакойным такіх камфортным стане. І мне спадабалася вось гэты момант. Яны там шмат казалі. Але потым, калі яны падкрэслілі вось гэтыя праблемы, даволі такі, на мой погляд, трапныя. Там, напрыклад, і яшчэ вспомніла праблему, якая падалася трапнай, пра адзіноту, што вось людзі адзінокія, няма тут сямейнай вось гэтай ячэйкі, людзі там суіцыдальнікі, людзі там не ведаюць, куды падзецца. Ну, вось пра гэта мне падалося, ну, ладно, як бы у такія часы жывем, што, ну, сапраўды, як бы цяжка ўсталяваць кантакт, і яны гэту праблему схапілі людзей ментальна, каму гэта адгукаецца, а далей яны пачынаюць раскручваць, і калі ў цябе мозг не ўключыўся, адключыўся на моманце, што ты адчуў ўсё свае, ўсё, можна слухаць, праблему падкрэслілі, давайце слухаць іх. Калі ў цябе мозг не адключыўся, ты такі пачынаеш глядзець на іх прапановы, што яны прапановваюць, каб вырашыць гэту праблему. Ты такі думаеш: ого, можа, хай яно будзе так, як было. Вось гэта такое мяне здзівіла. А так агулам праблемы, вось за выключэннем некалькіх кшталтаў парнаграфіі ў бібліятэках, мне падаліся даволі адэкватнымі. Ну, то бок я разумею вось гэта, што некаму забалела, і ён сказаў, што гэта праблема ўсёй Амерыкі, і як бы, ну, окей, ты так бачыш. Я бачу, можа, больш праблемы. Але мне падалося нармалёвай праблемай яны там падкрэслілі. Я буду такім сёння паўрэспубліканцам, паўдэмакратам.
Не, я с тобой згодна, і я потым гэта падкрэслю, тому што пісалі насамрэч, калі вы думаеце, што гэта нейкія дурныя людзі, пісалі вельмі разумныя людзі, якія вельмі добра ведаюць, як маніпуляваць розумамі. Ты вельмі слушна, мне спадалася, як ты падкрэсліла, што пачынаюць яны вельмі разумна і дакладна, але потым вырашэння, ну, нейкі аўтарытарызм іх усё скочваецца. І людзям, якія, як ты кажаш, набалелі праблемы, яны кажуць, ну, хай уже гэты моцны, крэпкі хазяйственнік усё нам павырашае, задолбалі цярпець. Вось, так, вяртаючыся да гэтага уступа, там 4 абяцання. І першае абяцанне якраз пра сям'ю, што там трэба восстановіць сям'ю як цэнтральны кавалак амерыканскай, цэнтральны centerpiece, like, цэнтр амерыканскага жыцця і абараніць нашых дзяцей. Мне адразу вось толькі з гэтага першага сказа асацыяцыя з Беларусю, дзе там год назад, недзе, я не ведаю колькі, таксама была такая вось, што сям'я павінна, традыцыйная сям'я павінна быць цэнтрам беларускага вось жыцця, і там нават не ў нацыянальную бяспеку гэта ўнеслі. Гэта вось эти традыцыйныя скрэпы, каштоўнасці мне вельмі з Беларусю і з Расіяй пераклікаюцца. Ну и там описывается, что, конечно же, американская семья у кризисе, потому что 40% детей нараджаются у незамужних мам, матерей. Поза шлюбом. Да, нет, там менавіта не ведаеш не па-за шлюбу, а менавіта unmarried mothers, то бок вось менавіта падчокнута, што маці вінавата, не то нейкія бацькі, што ў іх там, вось unmarried mothers, маці вінаватая, і сярод іх 70% гэта дзеці афраамерыканцаў. Воля, ну я тут трошки не спагаджуся. Просто сказать, что маці, что 40% детей с маці одиночкой, это не значит виноватить мать. Это просто сказать, что, ну, детенок з маці, потому что, ну, такая вот, так звычайно з маці застаюцца. Яны, мне падаецца, у гэты момант яшчэ не вінавацяць, калі просто кажуць, што 40% маці... Не ведаю, ну, вось, а вось як табе такі сказ, я табе на ангельскай прачытаю. There is no government programs and can replace the hole in a child's soul cut out by the absence of a father. Што ніякая федэральная праграма не можа замяніць дзірку ў душы дзіцяці за адсутнасці бацькі. Воля, а гэта праўда. А гэта праўда, што без бацькі ёсць даследаванне, што без бацькі нашмат ніжэйшая когнітыўная здольнасць у дзяцей. І як бы вось просто яны вось тут кажуць гэта, і гэта як бы окей, але далей яны пачынаюць казаць, што з гэтым рабіць. Вось так, дзецям кепска, дзяцей шмат без бацькаў. Вось, слухай, а ты згодная, што беспацькоўства, як яны кажуць, гэта крыніца беднасці, прыступнасці, ментальных захворванняў, суіцыдаў, аб'юза, адмовы ад царквы і то, што дзеці са школы сыходзяць. Гэта ўсё таму, што ў іх няма бацькоў, яны кажуць. Я лічу, што сапраўды вельмі гэта ўплывае, калі сям'я не поўная. На ментальны склад і сапраўды рызыка ўсяго гэтага, акрамя царквы. Пра царкву не кажу, мне гэта не кранула, дзякуй Богу. А так, ну, мне падаецца, што сапраўды, калі сям'я не поўная, у людзей будзе трошачкі цяжэй псіхалогія складацца. Я не ведаю, як патлумачыць. Ну, а ты думаеш, гэта толькі на амерыканскіх дзяцей уплывае? Таму што калі я расла, у нас у большасці дзяцей не было бацька, ці ён там алкаш, ці яго ўвогуле не было. Мы так думалі, больш маіх сябровак, яны раслі без бацькоў. І неяк ніхто там ні суіцыдам, ні праблем, ні алкаголікамі, ні наркаманамі, ні крымінальшчыкамі не сталі. Калі я ўспамінаю 90-е, у нас большасць дзяцей расло без бацькоў. Ці гэта толькі у амерыканцаў уплывае, на беларусаў не? Карацей, мне здаецца, што дзеці, якія выраслі без бацькоў, без бацькі, гэта іншае. Вось у іх стартавы псіхалагічны стан трошки больш траўмаваны. Таму што яго, ну я не ведаю, калі нават дзеці там вырастаюць у дзетдамах, таксама ж вырастаюць цудоўныя людзі. Я сама ведаю некалькі людзей. І яны нармальныя, але гэта не значыць, што гэта
гэта норма. Ну, як бы, гэта моцна ўплывае на іх. Ім трэба будзе прапрацаваць вось гэта ўсё, каб стаць нармальным. А у параўнанні з тым, хто вырас у сям'і, дзе яго пастаянна падтрымліваюць, што двое бацькоў, яму не трэба гэтую працу са сваёй псіхікай, травмамі рабіць. Ён ужо адразу пачынае развіццё, рост, без вось гэтага груза. Таму я згодна з тым, што вось шмат людзей, асабліва вось у нейкіх раёнах, дзе афраамерыканцы, я заўважыла, што іх бацькоў, ну, вельмі часта бацькі не прысутнічаюць, як мінімум эмацыйна. Была вось сітуацыя, калі дзеці падбеглі да майго мужа з дзецьмі маімі і сказалі, што мы хацелі, каб ты быў наш татам. І тады Карэн так проста, ну, мой муж такі: вау, гэта вось так? Ну, я проста, мне падаецца, дзецям вельмі не хапае і бацькі, і маці, і гэта нейкі адбітак накладае. Але казаць, што гэта маці вінавата, і, ну, і раскажы, як, з чым яны прапаноўваюць. І вырашыць гэту праблему трэба адмяніць праграмы сацыяльнай падтрымкі. Таму што вось гэтыя маці-адзіночкі, яны атрымоўваюць грошы за то, што яны маці-адзіночкі, і яны не хочуць выходзіць замуж, не хочуць там афіцыяльна рэгістраваць брак. Таму калі мы адменім все гэтыя выплаты, то, ну, вось, все кінуцца жаніцца, напэўна. Ну, было кепска, былі сем'і, дзе бацькі не было, а мы зробім яшчэ горш. Вось мяне гэта як бы тады ўбіла ў сэнсе. Вы ж толькі што сказалі, што ментальныя праблемы, там бедната, у дзяцей, у якіх няма бацькі. А давайце мы яшчэ менш грошай зробім, каб дакладна ўжо дабіць. Як бы я сумняваюся нават ужо, што гэта людзі, якія разумныя. На гэты момант ужо стала зразумела, што гэта людзі з нейкімі сваімі інтарэсамі, таму што немагчыма хацець добра вось гэтым дзецям непоўных сямей і маці і казаць, што мы вам зробім добро тым, што абрэжам усю дапамогу. А вось калі б ты пісала такі праект, што б ты прапанавала туды, як вось заахвоціць людзей, а давай альтэрнатыву, то скажуць, сидзяць на канапе, да, пиздяць тут, а альтэрнатывы не придумаюць. Вот што мы, якую альтэрнатыву мы придумалі, каб людзі хацелі жаніцца і завадзіць дзяцей? У мяне ёсць ідэя. Я падчыняла у кожным раёне, як у маім дзяцінстве былі комнаты школьніка, толькі для дарослых. Бескаштоўныя такія кам'юніці-цэнтры, куды можна было прыйсці, паразмаўляць, папіць кавы, павышываць, памаляваць разам, пагутарыць. Просто вось ведаеш, такі вось нейкі камунальны цэнтр такі, дзе можна было бы стасавацца людзям з людзьмі. Вось мне здаецца, вось гэтае стасаванне, яно б дала бы людзям адчуванне нейкай бяспекі, што нават калі у цябе там мужа няма, ты ўсё роўна вось не адзін. Гэта паменшыла б ужо вось гэты стрэс на маці. А ў дадатак бы яшчэ павысіла, просто статыстычна павысіла б шанец сустрэць некага чалавека, з якім бы ты хацеў скласці вось гэтую ячэйку грамадства, сям'ю надоўга, як вось яны хочуць. Вось такое б я, напэўна, нешта раскруціла. І каб гэта было бескаштоўна, і каб гэта было не проста для таго, каб давайце будаваць сем'і, а каб гэта было так вось асцярожненька, давайце сустрэнемся і будзем вучыцца, не ведаю, гатаваць. Вось давайце будзем гатаваць нейкую страву. Вось па чацвяргам мы гатуем там нешта разам, прыбіраем. Я, дарэчы, бачыла такі вось у Лос-Анджелесе, там цэнтр ёсць, дзе яны фарбуюць натуральнымі фарбамі адзежу старую. І там усе пакуль гарбатку п'юць, гэта вось фарбуецца адзежа, і як бы, ну, і карыснае нешта, і дадатковы ўзровень вось камунікацыі узнікае, і мне здаецца, вось гэтага было б дастаткова, каб зрушыць з грамадства з індывідуалізма у больш такое калектыўнае русла, кірунак.
А я, до рэчы, я думаю, што ты бачыла гэтыя статыстыкі таксама. Я глядзела нейкія відэо, чытала артыкулы, што зараз выйшла статыстыка, што незамужнія жанчыны без дзяцей, то есть гэтыя childless cat ladies, якія ўсё абражае Трамп і ненавідзіць. Дык вось, яны жывуць нашмат даўжэй, калі яны не замужам, нашмат шчаслівей, нашмат паўнацэнней жыццё, чым калі яны замужам. А вось мужчына, наадварот, жыве лепшае жыццё, калі ён жанаты. Ці згодная ты з такой статыстыкай? З пункту гледжання таго, якія з большасці мужчыны і жанчыны ў гэтай краіне, я з гэтай статыстыкай згодна. Таму што я шмат бачу вось такіх кансерватыўных мужчын, якія яшчэ не гатовы прыняць паніжэнне свайго прывілеяванага статуса там кармільцы. Ну гэта ж як бы таксама лідар, дамінант. Вось яны многія яшчэ не гатовы да гэтага. І для іх гэта балюча, і сям'я не будзе будавацца нармалёвая, шчаслівая, калі абое не прыйшлі вось да гэтага дэмакратыі нейкай. І жанчына не прыйшла, што ёй трэба браць на сябе адказнасць і вучыцца дамінаваць, вучыцца быць лідаркай, а мужчына, калі вось яшчэ не прыйшоў да наадварот паніжэння ў гэтым дамінанцкім статусе, яны не могуць пабудаваць шчаслівую сям'ю. І таму вось мне здаецца, што з большасці выйграюць жанчыны ў гэтай сітуацыі, калі не заводзяць сям'ю. Ну таму што дамінаваць і распараджацца сваім жыццём яно выгадней, шчаслівей гэта, чым наадварот. Ну не ведаю, неяк я праз адно месца патлумачыла, але я згодна са статыстыкай. Але хацелася б яе памяняць таксама. Ну так, конечно, у ідэале мы ўсе за тое, за дзяцей, за сем'і, але не ў ідэале, за тое, каб кожна чалавека быў выбар. І калі гэты выбар людзі выберуць жыць не ў сем'ях, то я нічога не бачу дрэннага і не завозіць дзяцей, не жыць у сем'ях, таму што у нас колькі там 8 мільярдаў людзей на зямлі, мне падаецца, хапае. Але мы трошкі пазней яшчэ паразмаўляем пра нараджаемасць і чаму яны так там пра іншае, таму працягнем. Вось мне вельмі рассмяшыў наступны факт, што яны прапаноўваюць. Яны кажуць, што вось там на пачатку казалі, што адна з праблем, то што дзеці растуць у гэтых таксічных, лівацкіх, дэмакратычных каштоўнасцей, і яны прапануюць забараніць з кожнага федэральнага закона, гранта, кантракта вычыркнуць гэтыя наступныя словы. Так, раўнапраўе, роўнасць, гендерная роўнасць, гендерная сексуальная арыентацыя, гендерная ідэнтыфікацыя, аборт, рэпрадукцыйнае здароўе, рэпрадукцыйныя правы. Вось гэта трэба ўсё павычорківаць з усіх і забараніць ужываць гэтыя словы. Нават здароўе. Воля, слухай, я пабуду трошкі вось зноў перайду ў ролю вось гэтага кансерватара. Мы пра гэта гаварылі, калі размаўлялі пра квоты гендерныя. Ну ёсць такі момант, калі вось гэтыя DEI, яно перакульвае з галавы на нагі усю сістэму, рацыю нейкай там структуры. Вось я не лічу, што вось гэтымі лівацкімі ідэямі варта, як сказаць, карацей, я думаю, што вельмі часта бывае, сапраўды часта бывае, што настолькі прасоўваюць вось гэтыя вось каштоўнасці, што сістэма развальваецца. Я лічу, што мусіць быць нейкі такі парогавы крытэрый, калі вось, пасля гэтага крытэрыя нейкага мінімальнага мы ўжо, можа, даем перавагі вось нейкім... Прабача, я цябе пераб'ю. А ты можаш вось прывесці прыклад? Я, напрыклад, не зусім зразумела, сістэма развальваецца. Вось нейкі канкрэтны прыклад. Вось у гэтым сітуацыі гэта было дрэнна, напрыклад, не трэба было так рабіць. Добра. Энергетыка, энергетычная моя тэма. Дэпартамент энергетыкі, кіраўнік. Калі прыйшоў Байден, ён назначыў кіраўніком трансгендернага мужчыну. І ён вельмі броскі, вельмі такі вось, цікавы чалавек, але яго адукацыі аб'ектыўна не хапала. Гэта быў чалавек вельмі як бы early career.
спецыяліст, які проста не дарос. Просто вось не хапіла, яго нават калі б ён быў мужчынай, яго б ніхто туды не паставіў. А яго паставілі, таму што трэба прамоўціць вось гэтую роўнасць, што ўсе могуць быць на гэтым месцы. І праз гэта у такой важнай такім міністэрстве як энергетыка, на якую усе нашы аспекты жыцця яны ўплываюць. Мы, можа, не бачым гэта аб'ектыўна, але гэта ўсё ўплывае на нас. І фінансава гэта адлюстроўваецца. І калі вось паставіць таго, хто неадэкватна кіруе такім важным аспектам для ўсіх нас, мне не падабаецца. Мне не хочацца ахвяраваць нейкімі энергетычным бяспекай у гэтай краіне, просто потому, што хтосьці палічыў, што трэба прамоўціць. Добра, прамоўціць. А ты недзе бачыла такое, сам Байден казаў, што яго паставілі менавіта таму, што ён трансгендер. Ці як ты гэта зразумела? Таму што калі мы зараз апошнія ўсе навіны, усе абмяркоўваюць тую адміністрацыю, якую ставіць Трамп. І там кожны чалавек вядоўца Fox News, міністр абароны. Камон, і мы тут bitch about то, што Трамп там трансгендера паставіў. Так у того трансгендера, прынамсі, ёсць, напэўна, адукацыя нейкая, просто ён недастаткова прафесіянал. Паслухай, я лічу, што нельга казаць, што вось тое, што кепска, гэта не так кепска, таму што ёсць горш. Я лічу, што калі гэта кепска, пашлі вы ў дупу, мы робім добра, а не баімся, што будзе яшчэ горш. Ладно. Я пра тое, што нельга ставіць на пазіцыю таго, хто не дасягнуў мінімальнага крытэрыя адукацыі. Ён, канешне, ніхто не скажа табе, што цябе паставілі туды, таму што. Але ты бачыш вось па спісу дасягненняў, што чалавек там называе сябе «я лідар у ядзернай энергетыкі», а ты глядзіш, ён скончыў мастэрскую праграму і 5 гадоў працаваў, гэта не ўзровень. Вось для людзей, якія ў гэтай галіне працуюць, усім відавочна, што гэта толькі вось студэнт яшчэ постдок, толькі пачынае, а яго ставяць на пазіцыю, дзе людзі ўжо працуюць 50 гадоў, вось досвед канкрэтнай працы, якія ўжо там усе памылкі перарабілі, ўжо дасведчаныя, і ім у каманду ставяць кіраўніка такога, я лічу, што гэта так нельга рабіць. Просто нельга рабіць. Але я не ведаю, вось калі мяне спытаць, а як жа паказаць людзям, што трансгендеры, жанчыны, усе меншасці могуць там быць. Калі аб'ектыўна жыццё іх складаецца так, што ім немагчыма прадыхнуць, вось немагчыма туды дабрацца. І ўрэшце рэшт, калі ацэньваць выключна па гэтых дасягненнях, вельмі часта вось сидзіш і думаеш, а каго браць, калі спіс адні мужчыны з такой адукацыяй. Таму што жанчыны там уже на другім, трэцім дзіцёнкі яны ўжо зліліся і пашлі, я буду маці, мне ўжо не да кіраўніцтва. Я утрырую, але агулам, я бачу у сваёй галіне, што паўсюль мужчыны, і чым далей я расту, ўсё больш мужчын і ўсё менш жанчын. І я бачу, чаму жанчыны сыходзяць з гэтай дыстанцыі. Дык вось, я не ведаю, як же прасунуць туды вось гэтай меншасці, каб усе іншыя пабачылі і сказалі, я магу таксама, і мне трэба змагацца за тое месца. І як пры гэтым не нашкодзіць усім нам, таму што дурныя людзі на высокіх пасадах, гэта кепска ўсім нам. Роўна так жа кепска, як і паставіць аўтакрата. Аўтакрат гэта кепска, але і доўбень гэта кепска. Аднолькава. Я нават часам спрабую зразумець, а што горш? Можна накасячыць так, што ніякі аўтакрат так не накасячыць, таму што ён будзе за сваю дупу там як мінімум хвалявацца. Зразумелы пасыл. Я пра тое, што я ўяўляю, што ёсць праблемы вось з гэтымі DEI, але нельга зноў жа гэту праблему вырашаць тым, што адмаўляемся, перакрэсваем DEI, няма ў нас роўнасці, няма ў нас дыскрымінацыі, все роўныя і нават не ўзгадваем пра гэта, усе аднолькавыя, все традыцыйныя, праблемы няма.
гэта неправільнае вырашэнне праблемы. Але і то, як вось некаторыя дэмакраты вырашаюць праблему, таксама праз адно месца. А я яшчэ хацела вось спытацца, а ты не думаеш, напрыклад, каб вось гэтую пазіцыю міністра энергетыкі заняў белы мужчына, таксама з не вельмі добрай адукацыяй, ён быў, напрыклад, быў бы чымсьці там сваяк ці сябр, ці па якосьці прычыне яго там паставілі, а гэта быў бы нармальны стрейт белы мужчына. Ці вызвала б гэта такі ажыятаж, што яго няма кваліфікацыі, ці звярнула б ты на гэта ўвагу, так як Заген? Добрае пытанне. Я думаю, што на гэта звярнулі бы менш увагі. І такое я часта бачу. Я бачу, што людзі, якія проста вось яны добра трымаюць асадку, яны ў піджаку, яны вось залысіна з'явілась, пузік з'явіўся, яны як бы ўжо сядзяць і іх слухаюць, хаця яны як бы не асабліва і маюць досведа ў гэтай галіне. Але іх за гэта як бы не штурхаюць, што ах, вось ты які. Ну, то бок так, але я лічу, што гэту праблему трэба вырашаць не тым, што ставіць на яго месца трансгендера неадукаванага, а тым, што трэба яго ставіць на месца і прыбіраць з пасады і ставіць кваліфікаванага спецыяліста. Толькі так і ніяк інакш. Як бы халеру лічыць, як там кажуць, забыла прымаўку, адну халеру лічыць іншай там нейкай хваробай, гэта ты не станеш здаравей. Як ты ставішся да чорнай русалачкі? Нармалёва, выдатна. Ну, вось для кагосьці гэта настолькі такая вялікая праблема, вось гэта яшчэ адзін, вось гэта інклюзіўнасць. Для мяне, напрыклад, таксама мне ўсё роўна, нават калі я пабачыў у гістарычным фільме пра славянаў чарнаскурага чалавека, мне не будзе гэта, ну, проста актор гуляе. Ну, все там не з сябе гуляюць, это нереальныя людзі, это фільм. Таму мне як бы абсалютна гэта не клапоціць, а для какихсьці людзей вот такая інклюзіўнасць, ну там што абмяркоўвалі, што казаць, калі у Брыджертону абмяркоўвалі, што там дзяўчына аказваецца таўсцей за хлопца, дык гэта праблема, і 75 медыа гэта абмеркавалі. Але я так разумею, што ў фільме вырашылі ўключыць гэту інклюзіўнасць і паказаць, што, ну, прабачце, поўныя жанчыны выходзяць замуж, кахаюцца, і ўсё ў іх нармальна, там не толькі гэтыя. І калі вось зараз прыбіраць і наскокваць, браць вось гэты 1% нейкіх кейсаў, калі несправядліва кагосьці паставілі, гэта проста для мяне перакрэслівае ўвесь рух за гэта раўнапраўе, які і так усе кажуць, ну, вы прымушаеце мяне там любіць геяў. Не, ніхто не прымушае. Проста хаця бы, ну, дасягнуць раўнапраўе. І калі вось гэтыя кейсы раздуваць, то яно, вся гэта для мяне праца па раўнапраўю проста найзноў степ-даун. Але і маўчаць, як ты кажаш, правільна пра гэта, ну, нельга, калі яно ўжо несправядліва. Дарэчы, вось ты дала прыклад з русалачкай і дала прыклад пра цёмнаскурага славянскага там чалавека. Мне вось падаецца, што гэта не зусім, вось гэты варыянт з цёмнаскурым славянскім чалавекам, гэта ўжо неадэкватнасць. Таму што гэта парушае, гэта ўжо не адлюстроўвае гэта рэчаіснасць, як бы. Ну і калі гэта русалачка, гэта такі персанаж, які, ну, як бы, можа быць любым. Мне падаецца, што вось калі ты граеш славянскага чалавека, ну, там жа ёсць аб'ектыўныя ролі. То бок трэба выбіраць чалавека паводле крытэрыяў. Вось калі гэта крытэрыі, ну, вось мінімальныя, такія, што, ну, мусіць быць нейкіх рысы твару пэўныя славянскія. І гэта вось тут мінімальны парог, мне здаецца, каб прайсці на ролю. А далей ужо можна вось выбіраць, вось у гэтым выпадку не цёмнаскурага, а, напрыклад, ну, там, арыентацыі нейкай, там, ну, не ведаю, штосьці вось з гэтага, што дыскрымінуецца. Што праблема амерыканцаў менавіта была чорная русалачка, а не там беларусы, якіх яны не ведаюць, і, можа, там тыя беларусы зялёныя. Вось. І чаму ў гэтых кансерватыўных праблемы, калі яны жывуць з усімі сваімі побач, мне не зразумела тут. Так, вось з гэтым я абсалютна згодна, што у Амерыкі нешта там казаць пра цёмнаскурую русалку ці някую іншую русалку, гэта неадэкватна. Гэта канкрэтна вось расізм. Просто назваць рэчы сваімі імёнамі і ідзем далей да праекта 25.
Да, і канешне ж яны самае галоўнае, чым яны вельмі ганарацца, тое, што суд адмяніў жанчынам права на аборты, што цяпер гэта пакідаецца за кожным штатам, што ў многіх штатах сапраўды забаронены аборты, там ад самых такіх моцных забаронаў да нейкіх абмежаванняў, і канешне ж яны плануюць, каб гэтыя забароны распаўсюдзіліся на ўсю Амерыку. Тут, конечно, мы з Янай, калі напераддзе гэта абмяркоўвалі, то вось Яна мне спытала: а як ты думаеш, якая насамрэч матывацыя? Тое, чым яны прыкрываюцца, гэта, канешне, там гэта Біблія, там нейкая рэлігійнасць, таксама кажуць пра нараджаемасць, што сапраўды нараджаемасць, асабліва белых там амерыканцаў, зніжаецца, і вось трэба неяк павышаць. Але я не веру, таму што, ну, зразумела, Трамп, ён не рэлігійны. Усе гэтыя людзі, якія пішуць гэтыя законы, ну, я не ведаю, калі яны лічаць сябе такімі веруючымі, то яны, напэўна, не чыталі, за што выступаў Ісус Христос, які выступаў якраз за дапамогу бедным, за раўнапраўе, за прабачыць бліжняга, прыняць, таму што ўсё, што яны кажуць, для мяне гэта настолькі трыгерыць мяне менавіта іх крывадушнасць. Напрыклад, яны на такія за жыццё, за дзяцей, за падтрымку сямей, але ўжо ў гэты ж момант яны галасуюць за законы, якія абсалютна супраць дзяцей, супраць падтрымкі. Таму я думаю, што ўся забарона абортаў гэта такое спосаб кантроля жанчын мізаганістычнымі мужчынамі і ўвогуле спосаб кантроля. Таму што калі вы паглядзіце, ўсе аўтакратычныя рэжымы, яны пачынаюць з нейкіх такіх уразлівых груп насельніцтва. Напрыклад, ва ўсіх дыктатарскіх краінах будзе забарона там стасункаў і гэтак усяго далей, таму што, ну, іх мала, вось на іх можна. Потым ідуць там уже жанчыны і гэтак далей. Для мяне гэта вось пра гэта. Пра што для цябе, Яна? Воля, пытанне, ну, мне цікава твая думка. А чаму яны хочуць дамінаваць? Зноў жа, чаму забараняюць аборты? Ты сказала, вось таму што хочуць вось дамінаваць. А чаму хочуць дамінаваць? Ну, па-першае, калі яны раслі ў кансерватыўных сем'ях, у іх вось кажуць, там у расійскіх сем'ях растуць і кажуць: Расія вялікая краіна, там мы ого. Так вось у гэтых патрыархальных сем'ях яны растуць з уяўленнем, што мужчына самы галоўны, жанчына там на другіх пазіцыях, яна толькі нараджае дзяцей, падтрымлівае мужа, кажа, які ты класны, і ўсё. Ну, гэта адзін з поглядаў, што магчыма у іх такое вялікае эго, што яны могуць там цэлымі лёсамі кіраваць, таму што яны мужчыны. Па-другое, вельмі шмат у Амерыцы ўзрасла хваля, гэта я слухала падкаст і чытала таксама артыкулы, хваля мізаганіі. Таму што паступова, нягледзячы на тое, што не дасягнуты ў Амерыцы правы раўнапраўя, гендернае раўнапраўе, але жанчыны паступова вельмі моцна выходзяць на роўныя пазіцыі з мужчынамі. Жанчыны зараз працуюць на вельмі шмат кіруючых пазіцыях. Жанчыны зараз выбіраюць адукацыю, а не сям'ю. Яны там выбіраюць кар'еру, і яны шмат у чым канкуруюць з мужчынамі. І калі раней мужчыны канкуравалі паміж сабою, там паміж белымі мужчынамі, потым ім прыйшлося канкураваць там паміж чорнаскурымі і іншымі нацыямі, то цяпер яшчэ яны канкуруюць з жанчынамі. І гэта выклікае хвалю мізагоніі і нават такой ненавісці да жанчын. Ну, я гэтым мне падаецца праўдзівая гэта думка. Мне першая думка была іншая, я ўсё ж такі веру у дабрыню людзей, як бы наіўна не гучала. І я падумала, што гэта праз тое, што яны такія вось хітрыя, і яны хочуць, каб Амерыка была такая ўся наперадзе планеты ўсёй, дамінавалі, і трэба памнажацца хутчэй, таму што калі не будзеш памнажацца, аб'ектыўна ты будзеш прайграваць там тым жа кітайцам, з якімі спаборніцтваюць і як бы ёсць. І ты можаш быць тэхналагічная наперадзе, але калі ў цябе людзей няма, як бы пра што ўвогуле тут размова, пра якое дамінаванне і лідарства. Мне падавалася, што яны такія вось сядзяць там, пішуць гэту кнігу, такія: мы хочам быць лідарамі, і нам трэба
нам трэба, каб было больш людзей, каб было кім кіраваць і адкуль узяць людзей. На жаль, пакуль тэхналогіі не прыдумалі, адкуль узяць гэтага чалавека, апроч как жанчыну, каб жанчына нарадзіла. І таму неяк трэба сфармаваць умовы, каб жанчына гэтая нараджала. А як прымусіць жанчыну нараджаць, калі гэта як бы не вельмі такая прывабная справа, скажам шчыра. І яны вось проста хочуць стварыць умову, каб не было выбара ў жанчыны, што ты або з мужам, або ты з мужам, або ты як бы застаешся адна і пакутуеш праз гэта. Таму што, ну вось, калі ты не на высокай пасадзе, там, з адукацыяй, калі ты, ну, шмат людзей для жанчын, якія вымушаны заставацца з сям'ёй, таму што, ну, няма куды ісці. І вось яны, у іх там шчоўкнула, ага, значыць, працуе варыянт. Калі цяжка сысці, калі няма куды сыходзіць, яны застаюцца і будуць нараджаць дзяцей, а дзяцей гэта хутка як бы для мужчыны аплодатварыць. І як бы адзін раз, адзін акт, і ўсё. Забарона абортаў ёсць, жанчына нікуды асабліва не можа сысці. Ну, як бы мне падаецца, гэта такі набор вось гэтых пунктикаў, што аборты забаранілі, прыбралі ўсе вось гэтыя нейкія дапаможныя фінансавыя інструменты жанчыне, каб яна не сышла. І вось Ну, аборты забаранілі і шарыкі. Ура! Яны могуць спрыяць таму, што жанчына будзе наражаць. Хоча яна, не хоча, вось такія ўмовы яны заканадаўча могуць скласці, што нараджальнасць будзе як мінімум падтрымлівацца. Мне падалося, што яны вось такія хітра выдуманыя. Ну, ты ведаеш, я табе скажу, наколькі яны не клапоцяцца пра колькасць насельніцтва Амерыкі, калі, напрыклад, узяць эмігрантаў. Калі б яны хацелі павялічыць колькасць насельніцтва, яны прынялі тых эмігрантаў, выдалі б нейкую паперку, сказалі, ідзіце, працуйце на блага Амерыкі, але ж яны іх хочуць выдварыць, таму што яны не белыя. Ці, напрыклад, яны хочуць адмяніць права, калі дзіця нараджаецца ў Амерыкі, то яно становіцца амерыканцам, атрымлівае амерыканскае грамадзянства. Яны хочуць скасаваць гэтае права, таму што, ну, навошта ім, каб нейкія там эмігранты, якія не белыя, нараджалі дзяцей ў Амерыкі, і тыя былі амерыканцамі. Для мяне гэта таксама пра white supremacy, про тое, каб, ну, вось, амерыканцы наражалі амерыканцаў, нейкія там эмігранты тут нам соўкаліся. Згодна, цалкам згодна, што проста у кожнай прапанове іх неяк праслізвае, нават там, дзе здавалася б немагчыма ўжо усунуць, яны, ну так, гэта проста натуральны іх стан, светапогляд. Ну так, можа ты і права, што гэта проста вось у іх такі светапогляд, што мы такія, нас так выхавалі, і так трэба працягваць, і ніякіх тут хітрых разлікаў і няма асабліва. Ці, напрыклад, вось я хачу, таксама, каб не проста размаўляць, а якая прапанова. Я хачу, каб у краіне павысілась нараджальнасць. Што я раблю? Ну, напэўна, у першую чаргу трэба не прымушаць, таму што тыя, хто не хочуць дзяцей, забараніць аборты, яны проста іх потым занесуць на сметніцу. Як зрабіць умовы, каб людзі хацелі гэтых дзяцей, і пачаць гэта з дапамогай, напрыклад, з дэкрэтнымі адпачынкамі, з дапамогай, ну, і зноў жа, тым жа людзям, якім цяжка, якія ў беднасці, там, з тымі нейкімі хай талонамі на сумесь і гэтак далей. Але пры гэтым амерыканцы, вось быў прыклад вельмі добры, рэспубліканцы, так сказаць, быў ковід, і ў Амерыцы не хапала сумесі. У мне якраз было малое дзіця, і я так трохі ачкавала. Вось. І Байден, адміністрацыя прапанавала выдаткаваць федэральныя грошы, якія закупіць сумесь за мяжой, за што рэспубліканцы прагаласавалі супраць. Вось увесь іх клопат пра гэтых дзяцей. Яны, канешне, будуць, калі зараз, напрыклад, нейкая там адміністрацыя дэмакратычна прапануе дэкрэтныя адпачынкі, рэспубліканцы будуць першымі крычаць, што не трэба іх. І это тыя людзі, якія такія рэлігійныя, такія пролайферы, што яны скідваюць дзяцей эмігрантаў у рэчку. Ну і то, што мы з тобой казалі пра дазвол дзецям працаваць на вельмі небяспечных там заводах, месцах працы. Ну, дасраць ім на тых дзяцей і сямей. Вось маё меркаванне.
Воля, дык, давай вось пра гэта скажам, што у іх яны кажуць пра дзяцей, пра сямейныя каштоўнасці, а потым чамусьці мы чытаем прапанову, што трэба дазволіць дзецям працаваць, таму што дзецям не трэба прасіджваць свае лепшыя годы за партай. Ім трэба даць актыўнасць, ім трэба даць волю працаваць. У тым ліку, між іншым, асобны пункцік на небяспечных працах, калі бацькі згодны. Я такая, што? Што? Як вы да гэтага дайшлі сваімі такімі благароднымі намерамі? Асобным пунктам дазволіць дзецям працаваць на небяспечных працах. Гэта як бы проста несумяшчальна з тым, што вы сказалі да гэтага, адназначна нейкая маніпуляцыя. І так уся кніжка. Кажам адно, а робім іншае. Другім пунктам у іх стаіць другія абяцанні – гэта сакраціць адміністратыўны штат і вярнуць гэты вось кантроль, уладу да людзей, як прапісана ў Канстытуцыі. Што яны прапаноўваюць? Распусціць там дэпартамент Міністэрства адукацыі, распусціць Міністэрства юстыцыі, распусціць там дэпартамент of Homeland Security, скараціць там на ФБР нейкія выдаткі. Вся ўлада павінна кангрэсу. І зразумела, конечно, вся ўлада кангрэсу будзе рэспубліканскі. І зараз я такі чула жарт, што вось уже пачаў Трамп гэта як бы у жыццё выконваць, калі ён зрабіў гэтае новае, каб сакраціць штат міністэрстваў, ён зрабіў новае міністэрства, якое ўзначальвае Маск і гэты другі чэл. Вось. І мне некія не вельмі аптымістычныя думкі, як яны там будуць гэта ўсё бюджэтам распараджацца і сакрашчаць іншых. Што ты думаеш? Слухай, я назіраю праблему ў сваёй прафесіі, што вельмі шмат нейкіх такіх неадэкватных, упарадкаваных нейкіх праграм. Грошы пастаянна рассоўваюцца на розныя кірункі і няма урэшце рэшт нічога. Вось па нейкіх там навуковых праграмах вельмі часта бяруць адну вялікую нейкую суму і рассоўваюць яе на абсалютна незвязаныя паміж сабой нейкія вось праекты. І вельмі кароткія праекты. І потым па скачэнні, як бы, я думаю, а што засталося? А нічога не засталося, таму што замест таго, каб узяць і як бы сфокусавана вырашыць нейкую праблему ўсім разам, там вось як бы з адной доўгай праграмай, якую будзе падтрымліваць і гэта адміністрацыя, і наступная адміністрацыя. Давайце нарэшце скончым нешта такое, ну вось сур'ёзнае, пастаянна туды-сюды, туды-сюды, і нічога не вырашаецца. Ну, гэта я кажу пра больное ядзернае паліва, якое ляжыць 50 гадоў, 60, яно ўсё ляжыць, і як бы нічога не вырашаецца. Не знаходзіцца вось гэты перыяд, калі возьмуцца за гэту праблему, і як бы будуць толькі на яе працаваць, і вось толькі, і нічога больш, а не раскідваць тудэма-сюдэма грошы. І праз гэта мне не хапае. Мне не хапае вось гэтай сфокусаванасці, нейкай адзінай лініі. Але мне яе не хапае толькі таму, што зараз вось гэты баланс, манаполія і абсалютны хаос, ён у баку нейкай несістэматызаванасці хаоса. І мне хочацца, каб было больш манаполій, каб рухаючыся туды ў манаполію, мы прыйшлі да нейкага баланса нармалёвага, разумееш? Але вось і аднаго хазяйственніка я таксама бачыла, які адзін кіруе і, спадзяюся, не будзе кіраваць. Ну, вось гэта таксама варыянцік такі сабе, недобры. А я вось ізноў не веру ў іх шчырасць. 100% у Амерыцы існуе праблема з бюракратіяй, з карупцыяй, з раздзьмутымі штатамі, з распільваннем грошай, усё гэта ёсць. Але я ўпэўнена, што матывацыя ўсяго гэтага, каб паскарачаць усе гэтыя міністэрствы, ўсю ўладу кангрэсу даць, гэта ізноў такая канцэнтрацыя ўлады ў адных руках. Мне таксама так падалося.
Яны як бы давайте распускаць, давайте кожны сам будзе вырашаць за сябе, груба кажучы, але гэта ў той же самы момант можа перайсці ў катэгорыю не проста лакальнай самаарганізацыі, самакіравання, а ў тое, што людзі раздроблены і лягчэй вось нешта сваё прасунуць такое маналітнае. Мне падалося, што яны вось больш вось у гэта аўтарытарная і матывацыя яна ёсць там. Дарэчы, арганізацыя, з якой я працую і часта падаюся да гранты навуковыя, яе сказалі проста зачыніць і нават абмяркоўваць не будзем, таму што яны проста робяць тое, што распільваюць грошы, пастаянна раскідваюць. Вось не буду называць арганізацыю, паклапачуся за сваё месца, але рэальна там ёсць такая праблема, што глядзіш, на што даюцца грошы, каму даюцца грошы, нейкім учора з'явіўшымся адкрытым кампаніям, вось на калені напісаныя вось паперка мы адкрыліся, а ім даюць мільён на нешта, што яны нават не могуць здзейсніць, і ты думаеш, вау, так можна было? Калі я прачытала там, што яны некаторыя арганізацыі сказалі пазачыняць, я подумала, у гэтым ёсць дробачка рацыі, але я б хутчэй палепшыла структуру, палепшыла там, напрыклад, працэс атрымання гранта, напрыклад, двайное сляпое размеркаванне вось гэтых грантаў, як, напрыклад, у НАСА. Яны не бачаць, каму яны даюць грошы, і яны не ведаюць, хто будзе правяраць тваю заяўку. Вось такім паляпшэннем можна ўсё вырашыць, а не так, што сказаць, што так, нам не трэба інавацыі, нам не трэба вось гэтая ўвогуле галіна, мы яе проста закрываем. Яшчэ хацела сказаць, такога, што яны прапановваюць па навуцы зрабіць, яны вельмі не хочуць, каб дзяржава фінансава дапамагала карпарацыям і прыватным кампаніям. Яны кажуць, што мы падаткаплацельшчыкі плацяць грошы, каб ім атрымаць нейкую карысць. Так, грамадству, нам усім. А калі грошы падаткаплацельшчыкаў ідуць на тое, каб дапамагчы нейкаму маленькаму бізнесу або вялікаму бізнесу нешта зрабіць, тады атрымліваецца, падаткаплацельшчыкі, яны павышаюць профіт кампаніі, а не робяць нешта робяць сваёй кам'юніці. Мне вось гэта з аднаго боку думка спадабалася, але я зноў жа бачу, што яны замест таго, каб сказаць, што трэба неяк разбірацца з карпарацыямі, яны гэта ўсё робяць так, што, мне здаецца, маленькія бізнесы ад гэтага будуць пакутаваць. Таму што ім часцей за ўсё вось даюцца грошы падаткаплацельшчыкаў, каб неяк падапамагчы вось гэтыя стартавыя нейкія грамадска-карысны бізнес, каб стаў на нагі. Там тэхналогію нейкую распрацаваць дапамагаюць арганізацыі і даюць грошы, каб вось тэхналогію давесці да розуму, і потым ужо працаваць і зарабляць грошы на іх. Вось яны прапануюць усе гэтыя праграмы пазачыняць. Типа, калі у вас ёсць тэхналогія, дык зарабляйце на ёй. А калі у вас тэхналогіі няма, дык распрацоўвайце яе, як хочаце. Ну што, перайдзем да трэцяга іх абяцання абараняць нацыянальны суверэнітэт, мяжу і змагацца супраць глобальных небяспекаў. Тут у іх, з маіх такіх адчуванняў, там штосьці прамым тэкстам, а штосьці намёкам, прамым тэкстам, што іх галоўны вораг – гэта Кітай. Таксама галоўны вораг для іх амерыканскія эліты, якія зноў гэта адукаваныя дэмакратычныя людзі. І вось там ізноў гэтае супрацьстаянне, што яны робяць усё, каб жыццё гэтых простых рабацяг было невыносным, гэтыя ўсе адукаваныя людзі з гарадоў,
што яны зажраліся. Вось таксама выступаюць супраць глобалізму і сусветных пагадненняў накшталт там кліматычнай гэтай арганізацыі, што трэба ўсё тут павыходзіць, а хто вось змагаецца з гэтымі экалагічнымі праблемамі, хоча аб'яднацца, каб вырашаць экалагічны крызіс, яны называюць это экалагічны экстрэмізм. Вось, і зноў там вінавацяць імігрантаў, крызіс на мяжы гэта віна дэмакратаў. І вось пра тое, што ты казала, пра то, што яны бяруць рэальныя праблемы. Ну, крызіс на мяжы рэальная праблема. Тое, як яны хочуць яе вырашаць, для мяне, ну, тут можна паспрачацца, наколькі я чула, каб взяць і дэпартаваць гэтых, я там не ведаю, Трамп называў ад 2 мільёнаў до 20 мільёнаў чалавек, а дэпартаваць аднаго чалавека каштуе $20 000. Магчыма, калі гэта масава, там танней, але ў любым выпадку гэта кошт будзе ісці, ну, на вельмі вялікі. І для мяне падаецца, ну, якое вырашэнне праблемы, чаму гэтым усім людзям не выдаць нейкія паперкі там і не дазволіць ім працаваць, каб яны плацілі падаткі ў казну. Таму што, ну, давайце насамрэч, мігранты адбіраюць у нас працу. Большасць тых імігрантаў нават па-ангельску не размаўляюць, якія толькі учора з Гватэмалы пераехалі ці нават паўгады. Ну, якую працу яны тымуць? Доктара, я не ведаю, там настаўніка. Яны працуюць на тых працах, на якіх большасць амерыканцаў за капейкі ці не хочуць працаваць, ці гэта там небяспечна. Ну, маё такое меркаванне. Якое тваё? Як вырашыць крызіс на мяжы? У кароткай перспектыве трэба даць вось паперкі, як ты сказала, даць ім працаваць, таму што ўсё, яны ўжо прыехалі, яны ўжо тут. Няма чаго з гэтым рабіць. Але каб спыніць іміграцыю сюды, трэба памяняць знешнюю палітыку Амерыкі. Таму што людзі не проста яны такія: ой, кіну-ка я сваю зямлю і паеду я ў Амерыку. Буду я там паміраць на шляху туды, але Амерыка такая добрая. Не, людзі уязджаюць са сваіх зямель, таму што там па нейкіх такіх прычынах, якія часта не абмяркоўваюцца ў амерыканскім грамадстве, вельмі кепска. Ты узгадала Гватэмалу? Я не так даўно з мужам слухала аўдыокнігу пра Гватэмалу. І колькі там дэмакратычных лідараў было забіта і скінута з улады, і былі пастаўлены аўтакраты. І па якіх прычынах гэта было зроблена? І гэта не нейкія тэорыі замовы, таму што бананы United Fruits Company хацела атрымліваць прадукт і не плаціць падаткі ў гэтую дзяржаву. А калі прыходзіў новы дэмакратычны лідар, ён казаў, што ну як гэта? Это ж нашыя бананы. Як гэта вы нам нічога не будзеце даваць? Хоць трошкі дайце. І лідара не станавілася. І пачынаўся вось гэты новая хваля неразберыха ў грамадстве. І так вось вся Цэнтральная Амерыка, яна вся у разрухі, можна сказаць. І зато вось Кубу, таксама цудоўны прыклад з Кубай. З Кубы іміграцыя. Чаму? Чаму ў Кубе $30 заробак на месяц? Як так склалася? Гістарычна? Ці быў гэтым уплыў суседзяў? І зараз, калі санкцыі Амерыка накладае ўжо там колькі дзесяткаў гадоў на Кубу, ну, становіцца зразумела, што як бы Амерыка паўплывала на такую сітуацыю, што з Кубы людзі ўязджаюць. Што з аднаго боку яны, знешняя амерыканская палітыка такая, што яны ствараюць праблемы, не вырашаюць праблемы, каб уладкавалася і каб людзям было нармалёва жыць. Яны кіруюцца сваімі інтарэсамі выключна. А потым з іншага боку кажуць, што ой, міграцыя, трэба нешта рабіць. Ну дык з Украіны міграцыя таксама. Дык трэба ж спыніць вайну, трэба ж падумаць, як спыніць яе. Калі яе не спыніць, будзе міграцыя. Ну так і з той Кубы таксама будзе міграцыя.
і вырашаць праблему трэба на ўзроўні, што з тымі, хто ўжо тут, дайце людзям жыць, а з тымі, хто яшчэ не змог выехаць, ну трэба больш ставіцца да тых людзей, як да сябе, можна сказаць. Як бы гэта, можа, наіўна не гучала, але трошачкі панізіць сваё эго, вось гэта палітычнае, і пачаць ставіцца да іншых людзей так, як хацелі бы да сябе ставіцца. І тады іх амерыканскіх гэтых праблем іміграцыйных таксама будзе менш. Это вось маё бачанне, што калі ў тваіх суседзяў ўсё кепска, напэўна, гэта ёсць нейкія прычынныя сувязі. Напэўна, ты можаш гэтаму неяк дапамагчы, або як мінімум не дапамагчы, а проста адчапіцца ад гэтых суседзяў няшчасных, якія ўжо ў разрухе. Ну, вось так я бачу вось гэту міграцыйную палітыку у кароткай і далёкай перспектыве. Дзякую вялікі, што ты пра гэта сказала. Гэта вельмі слушна, я просто 1000% з табой згодна. Таму мне вельмі баліць, калі вельмі шмат людзей тут бегаюць і крычаюць, што ўсё вінаваты эмігранты і далей не бачаць за свайго носа. Але для мяне гэта вось такая зноў маніпуляцыя. Яны ўзялі рэальную праблему, але яны выкарысталі метадычку, якой карыстаецца Пуцін. Трэба стварыць ворага, каб людзі не пыталіся, а чаму там мы дрэнна жывем, трэба гэта ўсё перакласці на некага там ось у Расіі вінавата Амерыка і Украіна, таму што яны дрэнна жывуць, давайце зробім вінаватымі імігрантаў. І нішто так не аб'ядноўвае людзей добра, асобна людзей такіх вот недальнабачных, як ненавісць да кагосьці. І вось Трамп выйграў за гэтае вот пытанне імігрантаў. Конечно, лепей пабудаваць мяжу, тую сцяну, якую ён не пабудаваў, чамусьці людзі паверылі, што зараз ён дэпартуе 20 мільёнаў, чым вось нейкую такую планавую, павольную палітыку дапамогі. Дарэчы, яшчэ адна пагроза, пра якую яны кажуць, гэта Кітай. І тут я пагаджуся, што яны вельмі класна напісалі праблему, яна існуе ў Амерыцы. Калі вы сябры не ведалі, у Амерыка нічога не прайзводзіць, на беларускай мове. Амерыка нічога не выпрацоўвае. Усе гэтыя вялікія бізнесы, усе вялікія карпарацыі, усе заводы, яны ўсё гэта аутсорсяць у Кітай. Чаму? Таму што, амерыканцу яны, напрыклад, будуць плаціць $50 у час, у гадзіну, а кітайцу яны заплацяць 10. Ну і навошта нам траціць вялікія грошы на заробкі, на тое, каб трымаць тут завод у Амерыцы, на всякія падаткі, на ўсё, калі гэта можна ўсё выпрацаваць у Кітаі. І зараз такая праблема пра тое, што кажа Трамп, што працоўных месцаў у Амерыцы няма, ўсё вырабляецца ў Кітаі. Вось што прапануюць гэты праект 2025. Ён кажа, трэба забараніць усе міжнародныя арганізацыі і расторгнуць усе пагадненні. Спыніць нелегальную міграцыю, зачыніць усе межы, спыніць любыя эканамічныя сувязі з Кітаем, адбудаваць мясцовую вытворчасць, ну і там забараніць TikTok, таму што Кітай шпіёніць праз яго, павялічыць здабыткі нафты і газа. І тут, конечно, цікава так лёгка сказаць, трэба спыніць эканамічныя сувязі з Кітаем, а 99% эканомікі завязаны на Кітае. І як это вось так вот спыняць, і як это вось так вот адбудуюць мясцовую вытворчасць. Воля заўтра пайдзе вытворчасць ствараць. Завод, што ли, пабудуем? Гэта ж як бы не ствараецца за адзін тэрмін прэзідэнцкі нават. Канешне. І вінаваты ў гэтым, конечно, амерыканскія карпорацыі, якія там і з боку рэспубліканцаў, і з боку дэмакратаў, і гэта вырашаюць менавіта яны, павінны некую такую сабе выхаваць свядомасць і клопат пра краіну, акрамя грошай, яны толькі клапоцяцца пра грошы, якасці пачаць вось гэты працэс, а гэта не робіць рэспубліканскі прэзідэнт. Няма ніякай свядомасці там. Не абмяркоўваецца мараль, калі это бізнес. Это вось як бы ты прыйшла б да хіміка і сказала, не трэба хімічыць, давайте фізікай займацца. Я хімік, в сэнсе мы не будем займацца хіміяй, будем фізікай займацца. Бізнес-людзі займаюцца грашыма, і мэта зарабіць больш грашыма. Всё, як бы со сваімі філасофіямі ідзі ў кружок кніжны, там, не ведаю, кніжны клуб, а мы займаемся грашыма, і наша мэта зарабіць больш грашыма. Прычым, вось ведаеш, тут я гляджу,
там праблема з гэтым, трэба забараніць сексуальную арыентацыю, праблема з нараджальнасцю, забараніць аборты, праблема з гэтым, забараніць міністэрства адукацыі, забараніць імігрантаў, забараніць кітайскія прадукты. У нас праблема са зброяй. О, не, забароны вы нічого не доб'ецеся, зброю трэба дазволіць. І гэта вось ізноў гэтая преславутая крывадушнасць, якая мяне трыгерыць. І чацвёртае абяцанне забяспечыць Богам данае індывідуальнае права атрымаць асалоду ад liberty, свабоды, так? Ну і тут, карацей, такое вельмі доўгае пра Богам данная там назва, але ўсё, што я там прачытала, гэта сацыялізм зло, і вы што, хочаце, каб было як на Кубе ці ў Паўночнай Карэі? Ну, ці зноў гэта вось мне такія адсылкі да, канешне, Лукашенка, вы што, хочаце, як у 90-е там? Ну і вось, да, і там ізноў вінавацяць усіх левых, і што левыя не вераць у то, што ўсе людзі створаны роўнымі. І тут у мяне такі когнітыўны дысананс. Да, у сэнсе. Яны думаюць, што яны спешл. Я кажу, так это ж вы. Наоборот, усе левыя ўжо ўсе вушы пражужжалі про тое, што людзі павінны быць роўнымі. А вы толькі што вышэй на пару абзацаў пісалі, што трэба слова роўныя забараніць увогуле ўжываць. І тут вы кажаце, левыя не вераць, што ўсе людзі роўныя. І, ну і, конечно, ізноў пра гэты сацыялізм, ну, ніякія левыя не сацыялісты. І калі ўзяць праграму эканамічную дэмакраты, з якой ішлі на выбары, то там, ну, была капіталістычная цалкам праграма. Ну, вось вельмі шмат парадаксальных нейкіх вось думак у іх там у гэтым праекце. Вельмі шмат, вось як ты сказала пра роўна, нейкая беліберда, вось і нават калі спрабуеш лагічна гэта вось адсачыць, там усё логіка губляецца. І нават вось зараз щось успомніла там пра тое, хто вінаваты ва ўсім. У кожным моманце яны абараняюць быццам бы вось гэтых няшчасных, там працавітых, у самых няшчасных, і пры гэтым усе меры накіраваныя на прыгнячэнне, падаўленне гэтых няшчасных. Вінаваты ва ўсім вось тыя, хто менш за ўсё можа абараніцца па факту, і тых, каго вы як бы абяцаеце абараняць. Ну карацей, нейкая тыя ж імігранты, жанчыны, дзеці, усе яны нейкім магічным чынам атрымалі мандат, нейкія абмежаванні, каб ім было лепей. Што гэта за логіка такая? І так, і ўсё, што мы зараз абмяркоўвалі вельмі доўгі час, гэта ўсё ўкладаецца на 50 старонках, гэта вось першае, і уяўляецца там яшчэ 800 сторонак. Па кожным там дэпартаменту, міністэрству, у іх там такая прапанова. Мы, конечно, не будзем рабіць гэта ток-шоу на 7 гадоў, таму калі вам мы абавязкова яшчэ абмяркуем, напэўна, міністэрства энергетыкі і экалогіі, гэта вось Яніна спецыялізацыя, мы, магчыма, яшчэ вернемся да абортаў і birth control, усё, што вы там прапануюць, всякай дзічы. І, сябры, калі вам цікава некую сферу абмеркаваць, напішыце ў каментарах, можа, вам цікава адукацыю, ці здраваахову, ці штосьці. Мы гэта выбарачна зробім, ці эканоміку тую ж, ці знешнюю палітыку, таму што, ну, ўсё немагчыма. Сябры, вось вы зараз праслухалі розныя меркаванні, хаця агулам у нас яны былі аднолькавыя, я лічу, але вось Яна была трошкі адвакатам д'ябла і змагалася, вельмі моцна змагалася знайсці штосьці пазітыўнае ў гэтым, але не вельмі атрымлівалася. Сябры, напішыце ў каментарах, ці знайшлі вы штосьці пазітыўнае ў гэтым праекце, можа, вы чулі штосьці добрае, ці верыце, што яго можна ажыццявіць, і ўвогуле, ці верыце вы у будучыню амерыканскай дэмакратыі. Ці ўсё прапала, ці, ну, типу, супуніцеся, не ганіце, усё будзе добра. Сябры, скажыце, вы верыце ў сям'ю як ячэйку грамадства? В які верыце вы, што дзяцей трэба абараняць? Гэтая каштоўнасць, які транслюе праект 2025, вы верыце? Потому что я думаю, что вось самі праблемы нармалёвыя яны паднялі, але вырашалі яны вот так вот, калі не горш. Сябры, напішыце, якія у вас каштоўнасці? А хтосьці зараз прызадумаўся, схожу-ка я ў бібліятэку, возьму там парнаграфію. А так можна было? І там сустракае яго такая бібліятэкарка ў БДСМ аутфіце, такая. І туды панесло, карацей, да.
реально уявіў, вось прыходзіць падлетак, які не слухае вось падкасты, пачуў, што ў бібліятэкі парнаграфія і пайшоў і шукаць будзе там на П, на нямецкую секцыю, як ты кажаш. Шукае, думаю, блін, а дзе шукаць? Сказалі, што трэба забараніць, а дзе? А дзе зараз шукаць, пакуль не забаронена? Треба развітвацца, то мы зараз ласкочым на другую гутарку пра парнаграфію. Пакуль, сябры. Стаўце, цісні падабайку, падпісуйся. Падпісуйся, цісніце падабайкі, любім і чакаем каментароў. Каб паласкатаць у каментарах.